Майго сённяшняга гостя я пры сябе называю барометрам рэвалюцыі. І не толькі таму, што ён робіць рэгулярныя аналітычныя выпускі на Ютубе пад гэтай назвай, а і таму, што яго каментары, аналітычныя выказванні мне падаюцца найбольш глыбокімі і грунтоўнымі. Гэта палітолог Андрей Егоров. Прывітанне, Андрей. Добрый день. Я якраз хочу звярнуцца да вось гэтай паслядоўнасці вашых выпускаў барометра рэвалюцыі. Іх, здаецца, больш за 25 ужо выйшла. Каб коротка разглядзець увесь працэс. Бо звычайна людзі маюць эмацыйную памяць. Яны памятаюць, якія яны былі натхнёныя, якія яны былі неверагодныя, як яны што рабілі, а вось адбіўкі там, вынікі, перамогі, паразы, дасягненні. Вось гэта галоўнае, калі мы разглядаем працэс на шмат месяцаў, а можа ён яшчэ зацягнецца на нейкі невызначаны час. Вось ці маглі б вы так коротенька апісаць этапы і працэсы у працэсе нашай рэвалюцыі? Ну, я заўсёды некалькі разоў мы гэта ў барометры казалі, разглядаю тое, што адбываецца ў Беларусі як рэвалюцыю. Ну, а ўласна рэвалюцыя, яна падпарадковваецца нейкай логіцы ўнутранага развіцця, якая пачынаецца з дэлегітымацыі. Тое, што мы дасягнулі падчас выбараў, гэта тое, што гэты рэжым страціў легітымнасць. Ну, а калі ён траціць легітымнасць, то тады грамадзяне, якія перастаюць яму давяраць, яны адчуваюць сябе ў сітуацыі магчымасці не падпарадкоўвацца яму. І пачынаюцца вось гэтыя грамадзянскія пратэсты. Вось гэта другая стадыя, гэта грамадзянскае непадпарадкаванне і пратэсты. Але лагічна, у развіцці рэвалюцыі, калі гэтая стадыя прыводзіць да фармавання альтэрнатыўных органаў улады. І вот яна развіваецца ў нейкую сітуацыю дваяўладдзя, калі мінулыя ўлады не могуць справіцца з пратэстамі, не могуць справіцца з альтэрнатыўнымі ўладамі. Альтэрнатыўныя ўлады яшчэ не могуць перамагчы старыя ўлады. Вось гэтая сітуацыя дваяўладдзя – гэта наступны крок развіцця, які далей мусіць перайсці ў нейкую сітуацыю перамоваў. Ну вось, глядзіце, я сёння, калі ішоў сюды на размову, бачыў, выпадак такі на вуліцы, калі маленечкі хлопчык не хацеў ісці ў садок. Яго маці цягнула, а ён не хацеў і пратэставаў. І маці па-ранейшаму больш моцная за яго, яна яго цягне ў гэты садок. А ён пратэстуе. Ён ведае, чаго ён не хоча. А нават калі б яго пратэст дасягнуў, быў паспяховым. І не пайшлі яны ў садок. І што далей? Ён же ж не ведае, да? Ён проста ведае, чаго ён не хоча. Пратэстуе, а што ён хацеў бы? Што ён можа, калі яго пратэст будзе выніковым? Ці не падаецца вам, што і нашы пратэсты, яны прыкладна так жа ж выглядаюць, як дзіцячыя, інфантыльныя. Мы не хочам, не падпарадкоўваемся, а не можам нават вызначыцца, а чаго хочам, што мы робім гэтым. Ну, зараз гэта выглядае менавіта так. Вось гэта зацягнутасць пратэстаў. Я яшчэ нагадаю, гэта першы перыяд пратэстаў, калі людзі выйшлі на вуліцы і не было нават патрабаванняў, за якія яны выступаюць. Тады гэтыя патрабаванні з'явіліся, некаторы час мы ведалі, за што мы пратэстуем. А калі гэтая сітуацыя зараз зацягваецца, то ўжо тых патрабаванняў сфармуляваных, чаго мы хацім, недастаткова. Таму што мусіць быць там пэўная... А чаго мы хацім? Чаго мы хацім, мусяць сфармуляваць нашыя лідары. І гэта парадокс яны кажуць, давайце новыя выбары. Як новыя выбары? Новыя выбары – гэта вельмі далёкая перспектыва, да якой трэба дайсці. Калі мы не пераходзім ад сітуацыі пратэстаў да сітуацыі дваяўладдзя, а пасля дваяўладдзя мы не пераходзім да перамоваў, а пасля перамоваў не пераходзім да нейкіх іншых рэчаў, то няма гэтай паслядоўнасці ўяўлення, як дайсці да выбараў, то мы ніколі да іх не дойдзем самі па сабе. Гэта такое wishful thinking, амаль як дзіця, якое не хоча ў садок. Вось Светлана Ціханаўская кажа, што каб падрыхтаваць новыя выбары,
ці правесці іх, ёй патрэбна 45 дзён. Ну, вось гэты 45 дзён можна весці адлік. Але калі прыйдзе той момант, калі пачнецца першы з гэтых 45 дзён, як дайсці да гэтага першага? Гэты першы дзень для Ціханаўскай можа наступіць толькі пасля паспяховага завяршэння перамоваў з гэтымі ўладамі. Значыць, яшчэ на перамовы пэўны час патрэбен, да? Відавочна. Колькі дзён? Не ведаю. Гэта будзе залежаць ад кан'юнктуры палітычных сілаў. Сколькі ў нас сілаў, колькі ў іх сілаў застанецца. І вось калі у Святланы будзе магчымасць даць адмашку, вось пайшлі на новыя выбары. 45 дзён потым, да гэтага невызначаны час, колькі дзён, а можа і месяцаў, спатрэбіцца на перамовы, а да перамоваў як дайсці? Да перамовы трэба разглядаць як вымушанасць улады. То бок, калі мы можам зрабіць нейкае калектыўнае арганізаванае дзеянне, якое вымушае іх пайсці на перамовы, то мы зможам гэтыя перамовы мець. Калі гэтае дзеянне не будзе зроблена, то само па сабе сітуацыя перамоваў яна не складзецца, не настане. Недастаткова проста стварыць каардынацыйны савет для арганізацыі перамоваў, каб перамовы пачаліся. Тым больш, што каардынацыйны савет шмат разоў адмаўляўся ад таго, што ён палітычная структура, палітычны орган з пэўнай мэтай і прызначэннем. І ёсць і такое. Ну вось мне аднойчы адказала адна экспертка, кажа: а чаму вы настойваеце на вяртанні Ціханаўскай у Мінск для перамоваў? Ці ж немагчыма весці перамовы онлайн? Перамовы можна весці ў любым фармаце. Пазваніць Лукашэнку і сказаць: ну сыходзь. Перамовы могуць быць рэальныя толькі ў выпадку прысутнасці двух бакоў. І гэта не ў сэнсе размова. Да? Гэта такая сітуацыя, пры якой тое, што дасягнута ў выглядзе перамоваў, яно рэалізуецца. Бо калі мы дамовіліся пра змену міністраў нейкіх, яны змяняюцца. А проста паразмаўляць, у сэнсе, гэта не з'яўляецца перамовамі. І я таксама адзін з аргументаў пра перамовы, што перамовы немагчыма весці з Лукашэнкам, таму што ён недамоваздольны. І мне заўсёды так забаўляе гэтая рыторыка пра недамоваздольнасць, таму што у рэшце рэшт ад Лукашэнка магчыма, у пэўнай сітуацыі перамоваў не трэба будзе ніякая мова. Да? Перамовы будуць весціся, каб ён паставіў подпіс пад пэўнымі дакументамі, якія будуць ужо падрыхтаваныя. І перамовы ў гэтым сэнсе гэта ягоная не мова, а тое, што ён падпіша у выглядзе калі ў нас дастаткова сілаў адстаўкі, ці калі недастаткова сілаў пра пэўны сыход яго ад улады, але пры захаванні пэўных пазіцыяў. Гэта будзе проста залежаць ад канфігурацыі. Але перамовы тут, у гэтым сэнсе, гэта не тое, што ён нешта паабяцае нам, і мы будзем думаць, што ён абавязкова мусіць гэта выканаць і будзем чакаць, склаўшы лапкі. Ну вось, глядзіце, вакол Беларусі адбываюцца вельмі шматлікія працэсы, у тым ліку і войны. Скажем, вайна на Донбасе, вайна Азербайджана з Арменіяй і так далей. Былі яшчэ выпадкі Сербія, іншыя і так далей. Калі пачынаюцца перамовы, замаўкаюць гарматы. То бок умоваю перамоваў, пачатку перамоваў з'яўляецца прыпыненне вагню. Ваенныя дзеянні сканчаюцца на пэўны час нават. Перемір'е ці нешта такое. Вось без гэтага, напэўна, ад вайны немагчыма перайсці да перамоваў. Перамовы могуць скончыцца непаспяхова, і вайна зноў пачынаецца. Але паспяховыя перамовы з'яўляюцца канцом супрацьстаяння, вайны і так далей. Вось па аналогіі з нашай сітуацыяй, што з'яўляецца гэтай умоваю перамір'я, каб пачаліся перамовы?
Ну, для мяне пачатак перамовы пра ўмовы складана як бы сказаць, што могуць перамовы пачацца толькі калі спачатку наступае парытэт сілаў, там яны не могуць справіцца там з гэтым. Але пэўным знакам таго, што сітуацыя там падрыхтавана і можна перамаўляцца, з'яўляецца выпуск палітычных зняволеных там, да? Ну і прыпыненне рэпрэсіяў. Прыпыненне рэпрэсіяў, агню. то бок калі гэтая сітуацыя настане, то есть няма гвалту на вуліцах, палітычныя зняволеныя выйшлі, з них знялі там крымінальную адказнасць. У гэты перыяд мы можам бачыць, што тады можна перамаўляцца. І гэта такая умова пачатку там гэтых перамоваў. Ну і заўсёды высоўваецца аргумент. Ну ён жа рэжым, там Лукашенко, як бы это не называць агульным імем ці там персанальным. Ён жа ж ніколі на гэта не пойдзе, кажуць. Ну, сам, канешне, не пойдзе. Зноў-такі, любыя перамовы з іх боку – гэта вымушанасці. Гэта, там нам трэба вельмі ясна зразумець. І што ў нас ёсць, каб прымусіць? Зараз дастаткова мала як бы ёсць з аднаго боку, з іншага боку дастаткова многа. Мала, таму што відавочна, што зараз пры тым узроўні пратэстаў, якія мы назіраем, якія сышлі ў двары, яны не такія бачныя, не такія яскравыя, падаецца, што ў нас мала сілаў для гэтага. А вельмі многа, таму што увесь пратэстны рух, які пачаўся не так даўно, ён якасна змяніўся. То бок зараз мы маем сотні, калі не тысячы пратэсных супольнасцяў. Ён арганізаваны, ён сышоў глыб. Але наша праблема ў тым, што пры новай структурацыі грамадзянскай супольнасці ў Беларусі ў шырокім сэнсе, як бы ўсе гэтыя групы знаходзяцца ў сітуацыі, калі яны амаль не ведаюць, што ім рабіць далей, як бы які наступны крок. І тады чаго не хапае, каб гэтая структурацыя пераўтварылася сапраўды ў сілу? Перспектывы, візіі, як бы што рабіць. От калі я размаўляю з гэтымі супольнасцямі, то ва ўсіх гэтая праблема. А што нам рабіць зараз? Вы можете сказаць, што нам рабіць зараз? Я магу, але ад таго, што я скажу, ад гэтага нічога не зменіцца. Гэта мусіць сказаць Ціханаўская ці Каардынацыйны савет. То бок яна таксама мусіць паставіць подпіс. Ад яе не патрэбныя размовы, каментары і так далей. Яна ўрэшце рэшт павінна легітымізаваць, скажем, вашу прапанову. Так, яна мусіць прадставіць нейкі план за сваім подпісам, і тады гэта задасць нейкі календар жыцця для ўсіх гэтых пратэсных супольнасцяў, для ўсёй грамадзянскай супольнасці Беларусі. І гэта ейная адказнасць зараз. То есть лідар мусіць весці, лідар мусіць пазначаць перспектывы. На сваім узроўні гэтыя людзі зробяць тое, што ад іх патрабуецца, але яны мусяць ад лідара атрымаць гэтую перспектыву, каб зразумець, што ім рабіць. А хто-небудзь, акрамя Ціханаўскай, можа паставіць такі подпіс? На сённяшні час, я думаю, што не. Мог бы пры пэўнай сітуацыі Каардынацыйны савет, які знаходзіцца ў Беларусі, але на сённяшні час ён не мае той сімвалічнай вагі, якая была ў яго ў жніўні. Ну, я зразумеў. Добра, сёння я ў навінах пачуў, што Дональд Трамп сёння выдаў апошні свой указ. Не вельмі значна, але ж тым не менш. Заўтра яго подпіс ужо нічога не будзе значыць. Заўтра будзе іншы. Так, напэўна, і ў нас. Сёння Ціханаўская можа паставіць подпіс і легітымізаваць усё, што заўгодна, усё, што ёй патлумачыць яе прадстаўнікі, дарадцы і так далей. Заўтра ўсё можа быць не так. Давайте карыстацца тым, што маем, і не марыць пра тое, чаго не маем і быць не можа. І можа на наступнай сустрэчы, на наступнай размове мы больш разумець будзем нешта пра гэта і рухацца далей. Да наступных сустрэчаў.